день, поважанные сябры! Вас вітает дзіцячае аматарскае аб'яднанне мадэліравання адзення «Чараўніцы», філіяла аграгарадка Ліпнішкі, дзяржаўнай установы культуры Івлеўскі цэнтр культуры і вольнага часу. Адкрытае пасяджэнне аб'яднання пройдзе ў рамках абласнога агляду конкурсу аматарскіх аб'яднанняў і клубаў па інтарэсах «Свет захаплення». Пройдзе пасяджэнне ў форме дэфіле-прэзентацыі калекцыі адзення лялек-матанак «Кола жаночага лёсу». Знаёмцеся са складам журы. Намеснік дырэктара дзяржаўнай установы культуры Гродзенскі абласны метадычны цэнтр народнай творчасці. Романович Наталья Иосифовна, старшыня журы. Загадчык аддзела метадычнай работы дзяржаўнай установы культуры Івлеўскі цэнтр культуры і вольнага часу. Кішкель Лілія Францовна. Методист по работе с клубными формированиями дзяржаўнай установы культуры Івлеўскі цэнтр культуры і вольнага часу. Лукіна Святлана Михайловна. Дзіцячае аб'яднанне мадэліравання адзення «Чараўніцы», створанае ў 2003 годзе. Кіраўнік Пякша Марыя Францовна. Назва «Чараўніцы» звязана з дзейнасцю аб'яднання рабіць прыгожыя рэчы, тварыць, зачароўваць гледачоў прыгажосцю, створанай сваімі рукамі. Дэвіз аб'яднання «Прыгажосць, радасць жыцця». На працягу дзейнасці аб'яднання «Чараўніцы» на групавых і індывідуальных занятках удзельнікі калектыву праходзяць навучанне навыкам кройкі і шыцця, праца з тканінай, асновам мадэліравання і стварэння эскізаў новых вобразаў мадэляў, сцэнічнаму руху, гісторыі касцюма і тэхналогіі яго стварэння, тэхніцы нанясення макіяжа. Штогод праводзіцца дадатковы набор. Дзіцячае аб'яднанне мадэліравання адзення «Чараўніцы» дасягнула добрых творчых вынікаў. Ён рэгулярна выступае на розных сцэнічных пляцоўках горада Івля і раёнаў. Калектыў з'яўляецца дыпламантам абласных аглядаў конкурсаў аматарскіх аб'яднанняў «Свет захапленняў», дыплом за высокі ўзровень падрыхтоўкі і ўдзел 2010-2023 гады. Інфармацыя аб дзейнасці і поспехах калектыву перыядычна друкуецца на абласной газеты «Гродзенская правда» і раённай газеце «Івлеўскі край». На сённяшні час склад удзельнікаў калектыву налічвае 7 чалавек. Гэта навучэнцы сярэдняй школы аграгарадка Ліпнішкі. Слова прадастаўляецца кіраўніку аматарскага аб'яднання «Чараўніцы» Пякша Марыі Францовны. Рада вітаць наших гостей нашей установы культуры, а таксама моих удзельнікаў аматарскага аб'яднання «Чараўніцы». Сама лялька-матанка аберагае людзей на працягу ўсяго жыцця. Матанка ад слова матаць. І першая матанка, якую даже сустракаюць дзеці на сваім жыцці, гэта лялечка, которая зроблена з 2 хустак. Яшчэ раней, калі матуля брала дзіця на поле, матуля была занята сваёй працай, а дзіця, як заўсёды, патрабавала забаўлянак. Тады маці рабіла яе з 2 хустак. Это было практычна, было недорага, таму што этой хусткі потым распускаліся і маглі ізноў завязвацца на галаву або грэць дзіця. Самі матанкі вырабляліся на працягу ўсяго жыцця. І для гэтага патрэбна было таксама асаблівы час, выбраць асаблівы час і асаблівы настрой. Матанку ніколі не магла майстрыха зрабіць з дрэнным настроем або са злосцю на каго-небудзь. Калі яна рабіла ляльку-матанку камусьці, яна павінна была думаць пра гэтага чалавека вельмі добра. І матанка рабілася на працягу аднаго дня і наогул на працягу аднаго прысеста. Вот як прысела зрабіць, так і закончыла. І яно на самай справе, таму што вельмі цікава рабіць гэтую ляльку, і не закончыўшы яе, ніяк не можна кінуць эту работу, давесці гэта ўсё до конца. Вялікіх такіх не патрабавалася правіл на ляльку. Сама майстрыха видела, як яе зрабіць, знала, з чаго зрабіць, уносіла свае якія-то карэктывы. І часта ляльку рабілі з
тканины, которая уже была выкористана. Это лечилось от добра к добру. Например, вот такая лялька, это лялька майстров, лялька Макуш. Вот яна рабілася з особой любов'ю, тому що майстриха мела як свой оберег яе. У яе верацяно, у яе несколько фартушков и тканинка. Это значит, эта лялька майстриха, она повинна была майстрить. Так само у яе котомочка такая, это для добробыту майстрихи. А такую ляльку, это лялька сям'я, яе дарили у новую сям'ю або у новую хату. Детки у этой ляльки обозначали не только дети, але и добробыт хаты и сям'и. Такую ляльку жанчына рабіла менавіта сабе. Эта лялька называлась Долюшка. У яе прыгожая коса, бант. И жанчына, калі собиралася замуж, калі дзяўчына собиралася замуж и собиралася быть жанчынай, то яна менавіта сабе уяўляла такое жыццё замужам, каб была прыгожая, каб яе шанавалі, любілі і каб была у дастатку. А такую лялечку таксама рабіла дзяўчына, которая собиралася замуж, дзесяціручка, каб яна ўсюды спявала, таму што яна ведала, што лёс жаночы не зусім лёгкі, і поэтому яна павінна была ўсё успяваць. А такую вот маленькую лялечку, это зернавушка, рабіла ўжо гаспадыня, тады, як збіралі першы ураджай, засыпалі ў мяшочак, і гэты мяшочак упрыгожвалі, ставілі на покуць, і гэты мяшочак стаяў, гэта лялечка стаяла, аж да той пары, калі прыходзілася сеяць новае збожжа, і тады дасыпалася гэта збажына да той збажыны, якая сеялася на добробыт. А калі, бывае, не хапала хлеба, то трошки адсыпалі ад гэтай лялечкі, як бы так. І лялькі, якія рабіліся на якія-то вызначаныя святы. Вот мы толькі што адсвяткавалі свята. Это лялька Пасха. Яна рабілася ў чырвоным колеры, таму што яйка чырвоная. А такая лялечка рабілася на масленіцу. Бачыце, лялька трымае сонца, блін. І яна у зялёным колеры, у яе вельмі прыгожыя фартушкі, таму што наперадзе была вясна, і чакалі ўсе вясну. Это птушка радасць. Гэту ляльку і рабілі, і дарылі, і гасцям препадносілі, таму што яна у птушачках уся, таму што яна нясе радасць. І калі гэту ляльку атрымаюць, то, значыцца, заўсёды у чалавека добрыя навіны. Прапануем вашай увазе новую калекцыю адзення, зробленую па матывах народных абярэгавых лялек-матанак удзельнікамі дзіцячага аб'яднання мадэліравання адзення «Чараўніцы». Калекцыя з'яўляецца нашым варыянтам рэалізацыі абласнога інтэрактыўнага праекта лялек-матанак «Кола жаночага лёсу». Аўтар праекта – намесніка дырэктара дзяржаўнай установы культуры Гродзенскі абласны метадычны цэнтр народнай творчасці Наталья Иосифовна Романович. Папольсіца абярэг касцоў. Яна робіцца ў светлым адзенні, перавязваецца чырвонай ніткай, абярэжныя крыжы ад урокаў. Можа стаяць на пакосе або ў капе з сенам. Перадасцерагае каста ад парэзаў і траўмаў. Са званком нясе ваду касцам. Жніца – лялька першага снапа, памочніца ў жніве. Рабілі гэтую ляльку перад тым, як пачыналі жніво. Першыя зрэзаныя каласы прывязвалі ляльцы на пояс. Ляльку клалі на паласу і ад яе пачыналі жаць.
заўсёды бралі з сабой у дарогу. Яна маленькая, сціплая, без ніякіх лішніх рэчаў, заўсёды з католках, як у дарогу, каб пацілкавацца. Па павер'ях такая лялька высылае шчаслівую дарогу і зберагае гаспадара далёка ад дому. Успешніца рабілася для дбайных людзей, каб усюды успяваць, ніколі не спазняцца. У руках трымае кошычак, нясе дабро і поспех. Жаданніца – гэта дзяўчачая лялька. Яе нікому не паказвалі, захоўвалі ў сваім пакоі побач з люстэркам, загадваючы пажаданні. Яе ўпрыгожвалі чарговай стужкай, пацеркамі, кветачкамі, нават цукерачкамі. Радасцея – абярэк добрага настрою і радасці. Ручкі гэтай лялькі заўсёды глядзяць угару. У яе прыгожае яркае адзенне, абавязкова ў кветкі, яркая хустка. Берагіня роду ахоўвала ўвесь род і ставілася ў хаце ў чырвоным куце. За поясам гэта лялька мела мяшочак з зернем і грошыкам, каб усе члены роду жылі ў дастатку. Лялька-матанка – абярэк, які перамог час. Дзякуючы інтэрактыўнаму праекту «Кола жаночага лёсу» ліпнішкаўскія дзяўчынкі пераўтварыліся ў жывыя талісманы нашых продкаў. Запрашаем усіх жадаючых на пасяджэнні дзіцячага аматарскага аб'яднання мадэліравання адзення «Чараўніцы» філіяла аграгарадка Ліпнішкі, каб сфарміраваць эстэтычны густ, свой стыль, атрымаць асалоду і добры настрой ад прыгожых рэчаў. Дзякуй за ўвагу. Да новых сустрэч!